У школах завяршаюцца апошнія прыгатаванні да дня ведаў. Зусім хутка адрамантаваныя класы, абноўленыя спартыўныя і актавыя залы напоўняцца дзіцячым гоманам. У сенінскай школе-інтэрнаце для дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без бацькоўскай апекі, напярэдадні новага навучальнага года правялі сімвалічнае наваселле. Свята назвалі традыцыйна па-беларуску у Лазіны і запрасілі ў госці сяброў і шэфаў прадпрыемства «Віцебск-Аблгаз». Усе падрабязнасці ў нашым рэпартажы. Выхаванцы сенінскай школы-інтэрната вярнуліся пасля канікулаў у родную установу з асаблівым настроем. За лета спонсары з прадпрыемства «Віцебск-Аблгаз» капітальна адрамантавалі частку спальных пакояў. У апартаменты з новай мэбляй засяліліся дзяўчынкі. Цяпер тут прыгожа і па-дамашняму утульна. З такім домам і развітвацца не хочацца, прызнаецца выпускніца Ганна Теляпнёва. Мне этот интернат стал как дом. Очень привыкла, очень много друзей, знакомых. У меня здесь остается сестра. Очень буду скучать. Ганна, вядома ж, будзе наведвацца ў школу, якая на працягу 5 гадоў была ёй домам. Дзяўчына з лёгкім сэрцам пакідае тут сястру. Ведае, што ў гэтым калектыве яна не толькі спасцігне вучнёўскую навуку, але і асвоіць майстэрства быць прыгожай. Гэтаму дзетак вучыць прафесійны майстар стылю Аксана Карагіна. Яна сёння таксама святкуе наваселле. Невялічкі, але самы сапраўдны салон прыгажосці адрамантаваны. Тут усё гатова да прыёму кліентаў і вучняў. Все любят красоту, поэтому они, с удовольствием ходят на кружок и не боятся. У інтэрнаце, як у любым доме, напярэдадні наваселля шмат хваляванняў. І вось той самы момант, калі прычоскі зроблены, лепшыя ўборы апрануты і гаспадары сустракаюць гасцей. Ніхто не будзе спрачацца з тым, што падарункі прыносяць радасць, а асалода не толькі іх атрымліваць, вялікае задавальненне дарыць нешта іншым. Мы у себя, руководство, определили совместно с профсоюзным комитетом, что будем шефствовать над Сенинской школой-интернатом. И в первую очередь, потому что мы можем своим коллективам оказать такую практическую помощь по разным направлениям. Ну, если мы шли на Новый год с подарками, так сейчас мы приняли решение и оказали спонсорскую помощь в установленном порядке, естественно. Предварительно провели работу, ту, которой должна быть наши строители местные, и потом приобрели мебель, ее расставили, сделали уютной комнату. И то, что касается каких-то подходов, мы с руководством оговариваем, чтобы где-то даже выпускники, которые заканчивают, возможность, особенно если есть такие, которые имеют желание пойти к нам на работу, потом после окончания школы, чтобы где-то им оказать помощь. Па ўсім відаць, што ў сенінскай школы-інтэрната з'явіліся надзейныя сябры, а значыць наперадзе новыя сумесныя святы, да якіх так прыемна рыхтавацца. Алёна Ціханова, Ян Пчэльнікаў, навіны, Сенінскі раён.